шлях нелегкий, апрача радості і пригажості, ёсць таксама рэчы, якія часам і дакучаюць, які непрыемнасці, клопаты штодзённага жыцця. Але менавіта, калі вы, Павел і Ольга, будете мець святло Божа ў сэрцы сваім, калі будете быць блізка Бога, знаходзіць час для сумеснай малітвы. Авторитетом католического костела я подтверждаю и благословляю во имя Отца и Сына и Духа Святого. Нехай Бог благословит святых костел, які опадасте один одному, як знак любові і вірності. Прими гэты перстёнок, як знак моєї любові як знак моей любові і і вірності. во ім'я Отця В ім'я Отця, Сина і Духа. Духа Святого. Зараз молодые можете подорваться за нами суженский поцелуй.